Веселый день для нас настал, якого свет увесь жадал. Сягоня Христу з гробу встав. Аллилуйя, аллилуйя. Где ты лазишь? Где не повторили псалм? Аллилуйя. Владар небесный к нам прибыл, як свет на сонейку затвів, по смерти з нами знов зажив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельну нетру звоевал, усіх злочинців окарав, а грешним ласку даровал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. И с Духом Твоим. Пан з мертвых паўстаў, як і прадказаў. Дык будзем уся радавацца і весяліцца, бо ён валадарыць навекі. Аллилуйя! Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем наш удзел у святой імшы, перажываючы панядзелак у актаве Пасхі, другі дзень святаў. Жывем гэтай праўдай і гэтай радасцю, што Христос уваскрос і жыве. Падчас гэтай святой імшы малюся ў інтэнцыі Уладзіслава Ігнатовіча, які сёння адзначае свой дзень нараджэння, дзякуе Пану Богу за пражытых 24 гады. Малюся аб далейшым благаслаўленні для яго блізкіх, а таксама аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, аб дарах Духа Святога і аб спаўненні Божай волі ў ягоным жыцці. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і правіны. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой
великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Боже, Ты неспынно помножаешь просхрост детей Твоего костела, да поможи Твоим верным добросумленно выконывать христианские обовязки, якія усклав их приняты з верою сакрамент, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Деял апостолов. У день Пятидесятницы устал Петр разом с 11 и промовил мощным голосом до их: «Мужи Израиля, выслухайте гэтыя словы. Езус з Назарету был мужем, якога Бог показал вам у силе, цудаў и знаках, что Бог учинил праз яго сярод вас, як и сами ведаете. Вызначеная воля и прадбачэнне Божие выдало яго, а вы, укрыжаваўшы руками безбожных, забили яго. Але Бог уваскрэсіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерти, бо немагчыма было, каб яна атрымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пасіхнуўся. Таму сцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны. І магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса ўваскрасіў Бог. Чаму усе мы сведкі? Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся.
Сказав я пану, ти мой пан, пан частка спадщини моєї келіха майго, і он льос мой тримає. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Благословляю Пана, який дав мне пораду, бо нават ночами вучить мяне моє нутро. Пана завсюди маю перед собою, бо он праворуч мяне, я не похиснуся. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моею от хлани, и не даси святому Твоему бачить тление. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе сподяюся. Радостная свята пасхальная веры, верные приносят прославления дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поеднал зайцом нас, мыл грехи провины. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у вас кровь живий он, годе быть тривозе. Этому анёлы свідками там стали, тільки подлатноды вопратки лежали. У вас кружу Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэты цуд правдивый, смерти пераможца, будь жа літасцівы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться у им и веселиться. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим.
Читание Святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся. Ідзіце паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне убачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад, паведамілі першасвятарам пра ўсё, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат сярэбранікаў, кажучы: «Скажыце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. І калі гэта дойдзе да вушэй намесніка, мы пераканаем яго і уратуем вас ад непрыемнасцяў». Яны ж узялі сярэбранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Браты і сёстры, радасным алелюя напоўнены нашы сэрцы. Святкуем Пасху, праслаўляем Бога за яго вялікія справы, якія ён учыніў і чыніць для нас у жыцці. Аб гэтым нам вельмі добра прыгадвае спеў перад Евангелем. Вось дзень, які Пан учыніў, узрадуемся ў ім і узвесялімся. Браты і сёстры, гэтая радасць перадусім вынікае з факту, што дзякуючы крыжовай смерці Езуса, яго слаўнаму васкрасенню, мы былі вызваленыя з палону граху і нам былі адчынены замкнёныя з часоў Адама і Евы брамы раю. Мы атрымалі свабоду дзяцей Божых і новую надзею на вечнае жыццё. Гэта вялікі дар, але таксама адначасова і вельмі вялікае заданне. Праўда, уваскрасенне не павінна застацца толькі на старонках Евангелія. Яна павінна быць у нашым штодзённым жыцці. Мы павінны стаць яе сведкамі у нашым паўсядзённасці. Пасхальная таямніца – гэта найвышэйшае праяўленне Божай любові. Гэтая таямніца адкрыта на кожнага з нас, каб адарыць нас новым жыццём. Нездарма ў гэтыя дні мы перажываем навену да Божай міласэрнасці, якая выхоўвае нас да даверу міласэрнаму Езусу, каб мы не вагаліся кінуцца ў яго абдымкі. Сённяшняе Евангелие, якое пачулі, распавядае пра тое, як уваскрослы аб'явіўся жанчынам-міраносіцам і сказаў ім, каб паведамілі апосталам, што ён іх чакае ў Галілеі. Рэакцыя жанчын была такой, што яны пабеглі да апосталаў, каб аб'явіць ім гэтую радасную вестку пра тое, што ўбачылі і што пачулі. Але Евангелие таксама распавядае і аб рэакцыі жаўнераў, якія вартавалі магілу Езуса, і іх рэакцыі першасвятароў, быццам гэта вучні Езуса выкралі ягонае цела. Браты і сёстры, у той жа час, калі жанчыны, гэтыя міраносіцы, а потым апосталы, адкрыліся на праўду ў васкрасенне, то найбольш дасведчаныя, знаючыя Божы закон, фарысеі, закрылі свае сэрцы перад Богам. І гэтым самым яны адверглі праўду пра уваскрасенне Езуса. Сённяшняе Евангелие гаворыць нам, што праўда вызваляе. Наш сацыяльны статус, матэрыяльныя каштоўнасці, рэпутацыя, бяспека, гонар часта схіляюць нас да таго, што мы адмаўляемся ад праўды. На жаль, але так ёсць. Але велікоднае пасланне запэўнівае у тым, што Езус ведае, чаго мы найбольш патрабуем.
Уваскрослый Езус імкнецца супакоіць наše сэрцы і кажа нам: не бойцеся, жывіце праўдай і абвяшчайце яе. Сёння мы павінны чуваць, каб не паўтарыць памылкі фарысеяў і не прыняць праўды. Нельга дазволіць, каб спакусы злога сталі той сцяной, якая нас будзе аддзяляць ад Бога. Всё гэта нагадвае нам аб тым, што нават калі мы радуемся з уваскрасення Хрыста, то адначасова павінны моцна працаваць над сабой, каб захаваць веру, каб пазбягаць граху. Да гэтага нас менавіта заклікае Касцёл і да гэтага нас вядзе. Калі б уваскрасення Хрыста датычыла толькі яго самога, то не мела б значэння для нас. Але праўда ёсць тое, што яно для нас. Сын Божы стаўся чалавекам для нас і нашага збаўлення. У цяжкіх хвілінах нашага жыцця падчас якісьці асабістых, такіх вялікіх пятніц нам неабходна памятаць аб уваскрасенні. Пасха прыпамінае нам, што кожная вялікая пятніца завяршаецца уваскрасеннем. Як пасля заходу сонца наступае ўсход, так пасля падзенняў і жыццёвых цяжкасцяў Христос вядзе нас да паўстання, да новага жыцця, у якім мы павінны дзяліцца з іншымі праўдай яго ўваскрасення. Браты і сёстры, ніхто і нішто не можа перамагчы паўстання Пасхі, бо Христос перамог смерць, перамог зло, грэх. І мы, як ягоныя вучні, павінны быць людзьмі ўваскрасення, каб уваскрослы Христос быў нашай моцай і надзеяй. Амен. Святкуючы пасхальную таямніцу, просім Айца Нябеснага аб патрэбных ласках для нас, Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы Касцёл, каб ён радаваўся і напаўняўся супакоем уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за веруючых жанчын, каб яны былі сведкамі уваскрослага ў свеце. Цябе просім. Молімся за новаахрышчаных, каб яны ўзрасталі ў ласцы ў Бога і ў людзей. Цябе просім. Молімся за цяжкахворых, каб уваскрослы Пана напаўняў іх надзеі на аздараўленне. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі Уладзіслава Ігнатовіча, які сёння азначае свой дзень нараджэння. Дзякуе Пану Богу за пражытыя гады. Молімся аб далейшым благаслаўленні для яго, аб апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных дарах і ласках у жыцці для яго, таксама для яго блізкіх. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб велікодная радасць узмацняла нашу веру. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Божа, даўца жыцця і пераможца смерці, выслухай малітвы Твайго люду і ўчыні, каб усе радаваліся Тваім дарам. Праз Хрыста, Пана нашага. Б'ють звани, бицям співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єзус збавця в Божій славі крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молитеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны.
Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам. нам і всьому костюлу святому. Всемогутный Боже, прими ласкаво дары Твоего народа, и ученика подродженное проз веру их рост, мы досягнули вечного счастья, проз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з духом Твоїм. угору серце, Узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Пан Бог Бог всемогутный, всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение
і чекаєм Твоєго прийстя в хвалі. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоєго Сина, а так само Його цудовне воскресення і у небошесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Табе гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленный. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими. Найперше, з Найсвятейшей Панной, Богородицей Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усими святыми про заступництво яких мы сподзаемся на Твою нестомную допомогу. Просим Себе, Пане, нехай гэта ахвяра нашага поєднання принесе усьому свету супокой и избавление. Будь ласкавы умацаваць у веры и любові костел Твой, які пилигримує на землі. Со слугой Твоим папам нашим, Львом, біскупом нашим Владимиром, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы у гэтай сям'ї, яка по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по свете дзядзей Твоих. Наших померлых братов и сестер, и усіх, хто ў ласцы Твоей душоў з гэтага свету, милостиво прими у валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, усемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое. Прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу. Але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, и буде оздоровлена душа моя.
Заспеваем песню все, Аллилуйя, Бон живе. На світанні Он поскрос, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Крыж за нас Он сам принял, нам дарма збавление дал. Одмянил горотный лёс, потым з мертвых воскрос. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Откупил покутай грех, нам вернул потеху смех. Проминули ночь и тень, надышал збавлення день. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хай спяває Божий люд, і ангели славять суд. Тешся, маті, бо син твой знауку з нами і з тобой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Калі разбурыце вы гэты храм, яго ў 3 дні адбудую я вам. Так і зрабіў Єзус, як абяцаў. На 3-й дзень жывы паўстаў. Єзус ожив, Єзус ожив, Божае царство двери открыл. Єзус ожив, з мертвых паўстаў, от смерти нам збавление дал. Мы Сына Божага славим в веках, за тое, што смерти знішчыў ён страх. Так і зрабіў Єзус, як абяцаў. На 3-й дзень жывы паўстаў. Єзус ожив, Єзус ожив, Божае царство двери открыл. Єзус ожив, з мертвых паўстаў, от смерти нам збавление дал. Шлях наш зямны
освятляй, вечным життєм Ти нас одарай. Так і зробив Єсус, як обіцяв, на третій день живий повстав. Єсус ожив, Єсус ожив, Божие царство двери открыл. Єсус ожив, з мертвих повстав, от смерти нам збавлення дав. Єсус ожив, Єсус ожив, Божие царство двери открыл. Єсус ожив, з мертвих повстав, от смерти нам збавлення дав. Обудився збавця Божа, хто за нас життя отдав. Йон покинув смерті ложа, у воскрес, як обіцяв. Заспіваєм пісню хвали, Пане наш з мертвих повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Просим Тебя, Боже, нехай пасхальные сакраменты наполнить наши души лаской, каб мы стали годными Твоих даров, бо Ты привел нас на шлях вечного збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольную молитву. На руки батьков передаю віншавання для Владислава з нагоди дня народження. Нехай добрий Бог благословляє і одарує потрібними ласками. З віри прийміть Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог, усемогутный Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердца в грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живее, и Он знуку з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У воскрес Пан над панами, и Он живее, и Он знуку з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа.
Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амэн.